Жыве Беларусь уначы! Белорусские ноцы. Литературные ночи с Василем. Доброй ночи. Вельмі рады мы вас вітаць. Вас вітае цудоўная спадарня Алена. Вітаю вас. Цудоўная спадарня Александра. Пан Янек нас вітае. Прывітанне, пан Янек. Вось, все мы вас вітаем, і я Василь Ранько-Маюсюк. Першая наша праграма ў новым 2024 годзе. Надвор'е у нас зусім не зімняе, надвор'е там чорт ведама якое, як сказаў бы Владимир Караткевич, таму што там і дождж, там хутка пачнецца нейкі дробны снег, ветер, то ёсць гэты ветер, то няма, то ёсць дождж, то няма. Карацей, такое нешта незразумела што, ад гэтага настрой бывае часам не вельмі вясёлы. І тэма наша сёння таксама будзе, я б сказаў бы, не самая вясёлая. Мы сёння з вами пагаворым пра вельмі важнага чалавека ў нашай літаратуры і культуры, сапраўды незвычайнага. Ён быў, можна сказаць, кароль беларускай прозы. Ён нашу прозу, апавяданні, аповесці ў пачатку 20-го стагоддзя вывеў на нейкі такі моцны падмурак, моцны грунт. Сёння, 4 студзеня, усе свядомыя беларусы, і ўвогуле ўсе аматары беларускай літаратуры святкуюць 155-годдзе з дня нараджэння Антона Лявіцкага, які ўзяў сабе вельмі загадкавы псеўданім Ядвігін Ша, і менавіта пад гэтым псеўданімам ён і вядомы ў нашай літаратуры. Сёння ён наш герой, але не толькі ён. Мы распачынаем таксама такую новую рубрыку, можна сказаць, такая прэлюдыя перад з'яўленнем кожнага нашага новага героя. Называецца так умоўна літаратурны каляндар, і мы пагаворым пра тое ввогуле зараз, што ж адбывалася вось у гэтыя першыя студзеньскія дні новага года 40 гадоў таму назад, 50 гадоў таму назад, 100 гадоў таму назад, я не ведаю, 20 гадоў таму назад. І гэтак далей. Пагаворым, што адбывалася 3, 4, 5 лютага, менавіта тады, даўно ў 20 стагоддзі ў нашай літаратуры, ў нашай культуры. 85 гадоў таму назад, 5 студзеня 1939 года, на старонках газеты «Літаратура і мастацтва» 18-гадовы паэт Мікола Аўрамчык змясціў верш «Беларусі». Я амаль што равеснік табе па гадах. За мяне ты старэй адным годам. Я тады нарадзіўся, як ты ў баях. Адбівала правы на свабоду. Я равеснік не той Беларусі старой, што цярпела пакуты, мучэнні. А табе маладой і бадзёрай, якой 20 год ад свайго нараджэння. Мікола Аўрамчык, зорка, юная зорка тады беларускай літаратуры. Якуб Колас нават яго з Лермонтовым параўноўваў. І, дзякуй Богу, пражыў Мікола Аўрамчык ледзьве не 100 гадоў, 97 гадоў, наколькі я ведаю. Дык вось, ён нездарма склаў гэты верш. Нездарма таму, што 105 гадоў таму назад, з 1 на 2 студзеня 1919 года часовы рабоча-сялянскі ўрад, які ўзначальваў Зміцер Хведаравіч Жылуновіч, пра якога мы неаднаразова згадывалі. Дык вось, Зміцер Хведаравіч Жылуновіч і ягоны часовы ўрад прыняў маніфест аб абвяшчэнні Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. У ім паўтаралася ідэя беларускай дзяржаўнасці, якая ўжо была абвешчаная другой устаўной граматай БНР. І тут, дарэчы, трэба адзначыць, што на самай справе для нас гэта вельмі важная дата. Такая ж важная, як і 25 сакавіка. Таму што, калі б не настойліваць Жылуновіча, то бальшавікі не далі б нам сваю самастойную рэспубліку. Не хацелі яны гэтага. Нагадаю, што Жылуновіч у газеце «Дзянніца» у канцы 18-го года напісаў артыкул «Дык як жа з Беларусю?» і звярнуўся непасрэдна да таго, хто адказваў за нацыянальнай справы, адказваў за іх тады Іосіф Сталін, звярнуўся да іншых бальшавікоў, да Леніна,
І тады яны вырашылі, ну добра, хай іх будзе свая рэспубліка. І гэта вельмі важна. Бо яшчэ раз паўтаруся, калі б не Жылуновіч, мы маглі б і па сёння быць бы адной бы вялікай Смаленскай вобласцю ці проста аўтаноміяй у складзе гэтага вось усходдзя. І па сённяшніх часах гэта не самы ввогуле лепшы варыянт. Таму дзякуй, Зміцер Хведаравіч. І першая наша кампазіцыя будзе такая хваласпеўная, узнёслая. Сёння наш кампазітар гэта Ніна Ротта, які напісаў шмат шэдэўраў, супрацоўнічаў ад Фрэдэріка Феліні да Фрэнсіса Форда Копполы, ад Дзефірэлі, там да іншых цудоўных рэжысёраў. Сёння у нас будзе Ніна Ротта. Першая кампазіцыя да аднаго з ранніх фільмаў Феліні. Калі ласка, пан Янек. А мы працягваем далей. Выдатная музыка, цудоўны галоп. Дык вось. 75 гадоў таму назад нашыя культурніцкія дзеячы атрымалі цэлы россып ардыноў, медалёў і ўзнагарод. Ордэны Леніна і працоўнага чырвонага сцяга атрымалі Якуб Колас, Пятрусь Броўка, Міхась Слынько, Аркадь Куляшоў, Еўсцігней Міровіч, Янка Маур, Заір Азгур, Бялыніцкі Біруля, Пятро Глебка, Максим Танк, Івана Хрэмчык, Уладзіслава Луцевіч, Эдзі Агняцвет, Іван Шамякін, Васіль Вітка. Паўтаруся, гэта 1949 год. І гэта таксама неабыякая навіна, таму што названыя творцы, маглі радасна ўздыхнуць. Гэтыя ўзнагароды азначалі тое, што ў іх быў шанец все ж таки не быць арыштаванымі. Бо нагадаю вам, пасля Другой сусветнай вайны, ужо пачынаючы з 46-47 года, зноў узмацніліся рэпрэсіі. Многіх наших таксама культурніцкіх дзеячаў, якіх, напрыклад, 46-47 годзе уже выпускалі, яны маглі быць свабоднымі, іх наноў арыштоўвалі, як, напрыклад, у Владзіміра Дубоўку. 48 годзе яго зноў арыштавалі і да 56 года трымалі. Як Барыса Мікуліча, які ўжо быў вольны ў 48 годзе, ён хацеў вярнуцца ў Менск, і зноў яго арыштавалі, і гэты цудоўны празаік, ён памёр у высылцы ў 54 годзе. Гэта пачыналіся страшныя рэпрэсіі, смерць Саламона Михоэлса, вайна з касмапалітамі, уздым антысемітызму. Карацей, это быў страшны час. Вось. І, конечно ж, калі ты атрымоўваеш прэмію, медаль, ці хаця б некую ўзнагароду іншую, магчыма, ты і зберажэшся. І названыя творцы зберагліся, і шмат што цудоўнага і файнага яшчэ далі нашаму мастацтву ўвогуле, жывапісу, графіцы, паэзіі, прозе, тэатру. А на пачатку студзеня 1954 года знакаміты кампазітар Рыгор Пукст, дзед сучаснага файнага музыкі Сергея Пукста, і Эдзі Агняцвет пачалі ствараць першую беларускую дзіцячую оперу «Марынка». Дарэчы, напішу сёння ўначы Сергею Пуксту, пабуджу яго, спытаюся, ці ёсць яго ноты Марынкі, ці, магчыма, запіс. Так хочацца паслухаць Марынку, эту дзіцячую оперу. Я вельмі люблю Сергея Пукста, мы з ім разам робім спектакль «Шчаслівы муж», і, дарэчы, 20 студзеня будзе такая афіцыйная прэм'ера, гэта файная спектакля, там іграе спадарня Алена. Вось. І я вельмі люблю ягонага дзеда, файнага кампазітара Рыгора Пукста, які шмат што даў нашай музыцы і ў плане вакальнай музыкі, і ў плане працы з народнымі песнямі, і як кампазітар оперны. Вось. Таму гэта вельмі цудоўна. І Рыгор Пукст, і Сергей Пукст, гэта сапраўды вельмі ярка для нас і файна. А мы працягваем. Васіль Быкаў у 59 годзе, таксама вось гэтымі днямі, 65 гадоў таму назад, ён быў прыняты ў саюз пісьменнікаў. А 45 гадоў таму на старонках літаратуры і мастацтва была надрукавана станоўчая рэцэнзія на легендарны спектакль Валерыя Мазынскага «Кастусь Каліноўскі», які быў створаны на сцэне Віцебскага тэатра імя Якуба Коласа паводле п'есы Уладзіміра Караткевіча. Цяпер ввогуле цяжка уявіць, што ў тыя, як быццам бы такія таксама змрочныя, застойна брэжнеўскія часы у Беларусі можна
было ставіць п'есы пра нашага нацыянальнага героя Кастуся Каліноўскага? 35 гадоў таму пасмяротна дзяржаўнай прэміяй быў уганараваны Міхась Стральцоў. У 87 годзе Міхась Стральцоў, магчыма, адзін з лепшых беларускіх празаікаў пасляваеннага часу, чалавек, які не напісаў нічога лішняга, які не прагінаўся пад сістэму. Дык вось, у 87 годзе, у 50 гадоў ён памёр. Ён памёр ад анкалогіі, паміраў пакутліва і фактычна ў адзіноце. Ён чакаў прыходу сваіх самых блізкіх сяброў, не дачакаўся. Ён чакаў нейкай падтрымкі, але гэтай падтрымкі ў яго не было. Ад дзяржавы ў першую чаргу не было ніякай падтрымкі. І прэмій таксама, такіх як дзяржаўная, пры жыцці ён не займеў. Толькі пасля смерці пра яго раптам успомнілі. І вось сённяшні наш герой, пра якога мы пачалі ўжо гаворку, Антон Лявіцкі, ён жа Ядвігін Ша. Ён таксама, калі цяжка захварэў, пачнем менавіта з гэтай сумнай ноты, з яго цяжкай хваробы, якая з ім здарылася ў 22 годзе. Ад яго таксама многія адвярнуліся. Ён аказаўся нікому не патрэбным. Вось, сёння мы будзем пра яго гаварыць, мы будзем успамінаць тое, што он стварыў файнае, тое, што он стварыў вельмі важнае. Вот. Ну і пачнем мы, так як пачнем як бы з канца, з ягонай хваробы. Хай Ніна Ротта цяпер у нас будзе больш такі смутнаглядны. І зараз вы пачуеце ўжо не нешта такое вясёлае з ранняга Феліні. Зараз от, ад гэтай кампазіцыі да канца нашай перадачы будуць гучаць мелодыі, якія Ніна Ротта напісаў да аднаго з маіх самых любімых фільмаў Феліні «Казанова». Фільм, які праваліўся ў пракаце. Фільм быў зняты ў 76 годзе. Фільм, ад якога чакалі, што это будзе некая эратычная феерыя пра прыгоды такога вось тагачаснага Дон Жуана Казановы. А гэта быў сумны, такі мінорны фільм пра чалавека, які не хацеў быць тым, кім яго хацелі бачыць. Пра чалавека адзінокага, пра чалавека, які разумее, што на самай справе сяброў няма. Ты адзін у сваёй старасці, у сваёй хваробе, у сваім смутнаглядстве. Ты нікому, на жаль, не патрэбны. Вот такая вельмі самотная, цудоўная, тонкая, паэтычная стужка Феліні, такая ж тонкая музыка Ніны Ротты і такі ж лёс Ядвігіна Ша. Пан Янек, Ніна Ротта. У гэты самы час, люты, 24 лютага, 23 лютага, 21 лютага, Антон Лявіцкі адзін. Антон Лявіцкі ў паліклініцы, нават у больніцы. Антону Лявіцкаму вельмі кепска, а Вільня радуецца. А ў Вільні ў гэты час ж паралельна, ну вось, напрыклад, 25 лютага ёсць такая рэклямка 22 года, што ў беларускім музычна-драматычным гуртку на Біскупскай вуліцы, дом 12, можна наведаць вясёлы спектакль Францішка Ляхновіча «Чорт і баба». Браніслаў Тарашкевіч вось-вось скончыў пераклад «Іліяды», і хутка на старонках газеты «Беларускі звон» мы можам прачытаць гэты файны пераклад. Той жа Францішак Ляхновіч у гэты самы час напісаў свой легендарны гарадскі вадывіль, пра які мы ўжо згадывалі, «Шчаслівы муж», рыхтаваў яго да публікацыі, рыхтаваў яго да пастаноўкі. І вось у гэты ж самы час, калі ўсё вакол адбываецца так
дынамічна, я б сказаў бы, весела, і з адчуваннем, што будучыня — гэта адно вялікае свята, у гэты ж самы час у аляхновіцкай газеце «Беларускі звон» за пятніцу 24 лютага 22 года паведамлялася: Цяжка занядужыў Ядвігін Ша, вядомы беларускі пісьменнік Нашаневец. У апошнія гады працаваў у Алексюка, як літаратар, не мешаючыся ў палітыку. Ляжыць Ядвігін Ша у літоўскай паліклініцы. Не маючы сваякоў, без грошай, пакінуты Алексюком, ён знаходзіцца ў цяжкім матэрыяльным становішчы. А вось як пра гэта згадывала Паўліна Мядзёлка, якая бачылася з Ядвігіным Ша крыху раней, у восень таго ж 22 года, калі ён уже быў цяжка хворы, але знаходзіўся тады яшчэ ў Лодзі. У Лодзі я знайшла сваю сяброўку. Ад яе даведалася, што тут у адной гасцініцы знаходзіцца Ядвігін Ша, Антон Лявіцкі, што ён хворы і адзінокі. Я рашыла яго адведаць. Які ж жудасны малюнак паўстаў перад маімі вачыма. Вузкі цесны пакойчык з бруднымі плямамі вільгаці на сценах нагадаваў турэмную адзіночку. На падлозе смецце. Сабачы холад. Як відаць, самой восені ні разу не цеплілася печка. На бруднай, непрыбранай пасцелі сядзіць чалавек з запухлым тварам, са скалмачанымі, даўно не стрыжанымі валасамі і барадой. Ногі прыкрыты старэнькай дзярушкай, з-пад якой знізу вызіраюць брудныя ніжнія нагавіцы і ступні ў рваных шкарпэтках. Дрыжачымі рукамі прыкрывае ён голыя грудзі старой суконнай капоты, надзетай на голае цела. Мутныя вочы глядзяць з-пад апухлых цяжкіх павек. Голас хрыпаты. Няўжо гэта дзядзька Лявіцкі, колішні, прыгожы, стройны, заўсёдны энергічны, вясёлы гаварун? Чаму вы не патрабуеце печку нацепліць? Зіма ж на двары. А хто будзе дбаць пра гэта, калі каторы ўжо месяц нумар не плочаны? Добра яшчэ, што да гэтага часу не выкінулі мяне на вуліцу. А як жа вы корміцеся? А ніяк. Пакуль былі грошы, прыносілі абед са сталоўкі, а цяпер, калі часам хлопцы прынясуць якісь кавалак хлеба і кусок каўбасы, дык і тое добра, а не, дык сваёй слінай абыходжуся. Чаго ж глядзяць вашы паплечнікі Аляксюк і Скірмуты? Чаму яны не дапамагаюць вам? Ай... У адказ Антон Лявіцкі толькі рукой махнуў і моўчкі адвярнуўся ад Паўліны Мядзёлкі. Адвярнуўся, бо разумеў, і ніхто яму, на жаль, з ягоных сучаснікаў не дапаможа. А мы працягваем музычную частку Ніна Рота.
Ядвігін Ша памірае ў той жа дзень, у пятніцу, 24 лютага 1922 года. Вось калі на старонках аляхновіцкага беларускага звона толькі з'явілася інфармацыя пра хворасць нашага героя, та інфармацыя, якую мы вам зачыталі. Газета, як вы бачыце, спазнілася. Чалавек паміраў у адзіноце, нікому не патрэбным. Ужо праз некалькі дзён пасля смерці з'явіліся ўжо цудоўныя артыкулы паэта Владзіміра Жылкі. Выдатны таксама артыкул публіцыста і крытыка Антона Луцкевіча. Затым неўзабаве ў савецкай Беларусі прафесар літаратуры Міхась П'ятуховіч таксама прысвяціў Ядвігіну Ша цэлыя раздзелы са сваёй манаграфіі. А пазней паэт Хведар Ільяшевіч, адзін з лепшых паэтаў заходняй Беларусі, таксама напісаў пра Ядвігіна Ша цэлыя цудоўныя словы. І шмат хто яшчэ пра яго пісаў. І артыкулы былі файныя, і глыбокія, і кожны з іх па-свойму быў цікавы. Але такая запозненая памяць была для самога Ядвігіна Ша, як вы разумееце, такой жа неабходнай, як і дзяржаўная прэмія была ўжо вельмі патрэбнай памерламу Міхасю Стральцову. Дык хто такі гэты Ядвігін Ша, чыё 155-годдзе адзначаецца 4 студзеня? Чым ён быў значны для нашай літаратуры? Што гэта быў за чалавек? Ці это быў проста шараговы, нашаніўскі празаік, які пісаў пра кепскіх паноў, бедных сялян? Ці ён стварыў нешта сапраўды важнае, паваротнае? Чаму мы пра яго гаворым? Чым ён значны? Сёння мы акурат і будзем пра гэта гаварыць, а дакладней мы будзем гаварыць пра тое, як з яго сфарміраваўся беларускі нацыянальны пісьменнік, з якой сям'і ён пайшоў, дзе ён вучыўся, як ён фарміраваўся менавіта як нацыянальны дзеяч. Але пра ўсё гэта ізноў жа пасля невялічкай музычнай паўзы. Не народ-то? Владзімір Жылка пра Ядвігіна Ша пісаў. Ён быў між нас апошнім з тых, якія ў найгоршыя часы царскай рэакцыі многа гадоў таму назад паверылі ў светлы ідэал адраджэння беларускага народу і панеслі на яго алтар і свае здольнасці, і маладыя сілы, і свае веды. У асобе Лявіцкага, піша Жылка, мы страцілі пісьменніка, вялікага мастака слова. З маладых гадоў узяўся ён за пяро і цешыў нас сваімі здольнымі апавяданнямі. Добры баечнік Антон Лявіцкі пакінуў нам таксама цыкл казак алегорыяў. У гэтых творах ён паказаў нам каштоўныя скарбы беларускага гумару і асвяжыў занядпалую галіну творчасці. Антон Луцкевіч пад псеўданімам Антон Навіна адзначаў, што да таго, як Ядвігін Ша прыйшоў у нашу творчасць, у нас у асноўным панавала паэзія. Ды гэта было праўда. А проза ж між тым знаходзілася на заднім плане і выконвала такую, я б сказаў бы, дапаможную функцыю. І што менавіта паводле Антона Навіны наш герой Антон Лявіцкі цалкам памяняў гэты расклад. Ён вывеў нашу прозу на па тым часе нечуваны мастацкі ўзровень. Заўсёды строгі як крытык Максім Богданович яшчэ ў 1912 годзе пісаў. У адным з лістоў 14 лістапада 12 года паэт адзначаў, што у сваіх характарыстыках найбольш я казаў аб пане Ядвігіне Ша. З Ядвігіна Ша вырабіўся пісьменнік
тых, што няможна яго ставіць ніжэй крупных прадстаўнікоў таго жанру ў іншых літаратурах. Ну, напрыклад, такіх як Шчадрын, альбо Горкі, альбо Ляманскі, калі згадаць яго байкі. Няўжо ж Ядвігін Ша горшы ад іх? Не горшы, а такі ж яркі, такі ж важны творца. Вось якія файныя словы сказаў Максім Богданович пры жыцці яшчэ нашага героя за 10 гадоў да смерці Антона Лявіцкага, і думаю, таму было вельмі прыемна гэта пачуць. І праўда, Ядвігін Ша умеў пісаць яркія, вострыя, часта камічныя, кароткія апавяданні. Тут згадваецца яго вялікі вопыт газетчыка, бо ён менавіта пісаў для газетаў, а тут трэба умець пісаць коротка, ёмка і выразна. Ён пісаў так, што гэта падабалася чытаць многім. І менавіта ён з'яўляўся аўтарам першага беларускага рамана «Золата», які быў напісаны ў 1921 годзе, Ён стаяў ля вытокаў беларускага нацыянальнага тэатра і быў таленавітым акцёрам. Іграў разам ужо з названай Палінай Мядзёлкай у «Паўлінцы». І вось што она пра гэта казала. Заўсёды бадзёры, вясёлы настрой прыносіў з сабой Ядвігін Ша. Прыгожы, сярэдніх гадоў мужчына ў саматканай сівой суконнай вопратцы, але значна навейшы, добра сшыты, выглядаў на сярэдняй рукі панка. Забаўляў нас цікавымі навінамі, забаўнымі гісторыямі, смешнымі анекдотамі. Сцяпана Крыніцкага іграў выдатна. Сцяпан Крыніцкі быў тыповым, праўдзівым, і не дзіва, ён добра ведаў быт і характары засцянковай шляхты. Іграць з ім было адно задавальненне. Я б хацеў бы паглядзець бы тыя паўлінкі, якія былі пастаўленыя менавіта вот в гэтым 12-м годзе, калі там ігралі і Паўліна Мядзёлка, і Антон Лявіцкі, і Клаўдзій Душэўскі, які затым, як мы ведаем, быў аўтарам менавіта кананічнага нашага дзяржаўнага сімвала бел-чырвона-белага сцяга. Хацеў бы на іх паглядзець, бо крытыкі адзначалі, што ігралі яны ўсе вельмі артыстычна, вельмі жыва. І сапраўды і яны атрымлівалі задавальненне, і публіка атрымлівала задавальненне. І тады ўсім здавалася, што ўсё будзе ў нас як мае быць. Хай гэта настрой у нас працягваецца. І яшчэ крышачку Ніны Ротты. І ў паўлінцы спявалі, і ў паўлінцы жартавалі, і паўлінка, па сутнасці, была такой, ну, не проста спектаклем, а самай сапраўднай аперэтай, дзе і танцавалі, і галасілі, і радаваліся, і ўсё было як мае быць. Але мы вернемся зноў да біяграфіі Ядвігіна Ша і пачнем з самага яго маленства. Вось што пісала яго дачка Ванда Лявіцкая. Нарадзіўся ён у маёнтку да Босня, дзе мой дзед Іван Лявіцкі служыў ляснічым. Вучыўся Антон у Менскай гімназіі. Хведар Ільяшевіч у сваёй грунтоўнай манаграфіі 1933 года піша пра першыя гады жыцця Ядвігіна Ша крышачку болей. Бацька Лявіцкага быў афіцэрам расійскай арміі. Спачуваючы паўстанню 1863 году, ён падаўся ў адстаўку і затрымаўся на нейкі час у маёнтку да Босня ў Магілёўшчыне, дзе быў кіраўнічым маёнтку. Тут і нарадзіўся Антон Лявіцкі. У Дабосні, а пасля у Першаёх, гэта ашмянскі павет, дзе бацька служыў падлоўчым у маёнтку графа Тышкевіча,
Ільяшевіча вочы будучага пісьменніка пабачылі беларускае неба. Так прыгожа сказаў Хведар Ільяшевіч. Нават калі ён піша такія біяграфічныя нататкі, і тут Ільяшевіч себя паводзіць як паэт. Дык вось, он тут пабачыў беларускае неба, наш герой, а пасля бацька Ядвігіна Ша перабраўся ў фальварак Карпілаўку ў Вялійскім павеце, які купіў у 1866 годзе. Дом Лявіцкіх стаяў сярод садовых і іншых дрэў. Навокала воддаль раслі старыя дубы і ліпы. Дом, у якім рос і гадаваўся малы Антон Лявіцкі, меў 7 пакояў. Тут у Карпілаўцы правёў будучы пісьменнік сваё дзяцінства. Тут ён пазнаў блізка сялян і фальварачную шляхту. Фальваркі на Беларусі былі ў жывой сувязі з вёскай, і сам быт і традыцыі романтызму збліжалі шляхту да народу. Сутычнасць малога Антона Лявіцкага з народам, як пісаў Хведар Ільяшевіч, мела вялікі ўплыў на будучую творчасць Ядвігіна Ша як беларускага пісьменніка. Тыпы, якія пасля спатыкаем у яго творах, ён бессумліўна бачыў або чуў аб іх яшчэ як быў хлапцом. Знаходзячыся ў сутычнасці з сялянствам, ён чуў хіба і народныя казкі, якія пасля выкарыстае ў сваіх творах. У гэты ж перыяд ён становіцца вучнем у школцы Дуніна Марцінкевіча, а дакладней школкай у фальварку Люцынка ў канцы 70-х гадоў 19 стагоддзя кіравала адна з яго дачок. Вось як спамінаў пра гэты момант сам Ядвігін Ша. Наша вучителька і яе бацькі так умелі падахвочваць нас да навукі, што кожны з нас наперабой браўся да яе. Гэта было ў 1879 году ў фальварку першага беларускага песняра Вінцука Дуніна Марцінкевіча Люцынцы. Памятаю я і Люцынку, і яе гаспадара. Старэнькі ўжо тады быў, але надта добры, вясёлы, жартаўлівы. Дзіўлюся я цяпер, як мог ён столькі працаваць, калі цялюсенькі дзень у гэтым самым доме дзеці адны барабанілі па фартэпіяне, другія галасілі над кніжкай, іншыя дурэлі. Музыка, смех, гоман, крык. А ніколі бывала слова благога не скажуць ні ён сам, ні ягоная жонка-старушка, ні дачка наша вучительніца. На кожны важнейшы бывала дзень нябожчык пісаў для нас усіх дзяцей якую колечы камедыю. Мы яе вучыліся, з'язджаліся госці і ішло прадстаўленне. Хведар Ільяшевіч пра гэты час таксама дадае. У Люцынцы панавала атмасфера артыстызму, шляхотных традыцыяў. Сам Дунін Марцінкевіч быў знаёмы з многімі тагачаснымі, пераважна польскімі пісьменнікамі і навуковымі працаўнікамі, якія, магчыма, бывалі ў яго і ў Люцынцы. Ваколічная ж шляхта бывала там яго вельмі часта. Вучыўся Антон Лявіцкі у дачкі Марцінкевіча, як сам кажа, пасля ў 1877-78 гадах, восенню і зімой. Вось што кажа аб гэтых часах сам пісьменнік. І тут он уже кажа крышачку з такім уже крытыкай. Вот паслухайце, дачка яго Марцінкевіча вучыла невялічкую грамадку дзяцей. Было там 3 хлопчыкі, 3 дзяўчынкі. Учылі нас там па-расейску, па-польску, па-французску, вучылі розным навукам, але ні гісторыі Беларусі, ні нават беларускай мовы мы не чулі. Мо гэтага нашыя бацькі не вымагалі, мо нават не хацелі, але ўсё ж такі ў дзіцячай памяці, а было паміж нас і ладныя падлеткі, як па мяккім воску пясняр беларускі павінен быў сваю пячатку выціснуць. Марцінкевіч гэтага не зрабіў. Мы нават яго твораў не ўмелі. Калі ж бывала прыязджалі суседзі госці, то чулі мы, як толькі зрэдку перакідываліся яны з гаспадаром, быццам жартам, беларускімі слоўцамі, як гэта і цяпер вядзецца паміж дробных памешчыкаў, да которых прыналежаў Марцінкевіч, калі хочуць паказаць сваю дружбу, сваё запанібрацтва з сялянамі. Умеў, праўда, нябожчык заахвочваць нас да навукі, умеў строіць жарты, быў для нас вельмі добрым, любілі, шанавалі яго акалічныя сяляне і суседзі, але з пісаннем сваім, з думкамі сваімі беларускімі ад усіх запіраўся ў каморку. Нацыянальна ж свядомым Ядвігін Ша зрабіўся, як не дзіўна, у Маскве. І зноў даем слова яго дачцэ Вандзе Лявіцкай. Пасля Менскай гімназіі Антон Лявіцкі паступіў
паступіў у Маскоўскі універсітэт на медыцынскі факультэт. Пра гэты перыяд наш герой вспамінаў так. Канец 1880-х гадоў у Маскве нічога добрага для студэнтаў не прарочыў. Адчуваўся неспакойны настрой. Шпікамі была запоўнена ўся Масква. Трэба было быць вельмі асцярожным, каб не нарвацца. Якая цікавая цытата. Знаёмыя настроі на ўсе часы, што называецца. Хведар Ільяшевіч пра гэты перыяд удакладняе. У Маскве апынуўся Антон Лявіцкі найпраўдападобней у 1886 альбо 87 годах. З гэтага часу пачынаецца новы перыяд у жыцці ягоным. Часы, у якія ён трапіў у Маскву, былі незвычайныя. Па ўсёй Расіі шырыўся народніцкі рух, асабліва захапляў ён студэнцкую моладзь. Ядвіг Інша таксама быў уцягнуты ў пэўнай меры ў гэты рух. Ён належаў да менскага зямляцтва, у той час нелегальнага. Памятую, добра памятую, піша Ядвіг Інша ў сваіх успамінах, той момант, калі невялічкая кучка бліжэйшых да сябе сябрукоў сабралася ў цеснай каморцы свайго раённага зямляцтва на нараду. Народніцкі рух, як кажа далей Ільяшевіч, быў зразумелы для яго. У ім былі супольныя элементы з шляхотнымі традыцыямі шляхоцкага романтызму. У Маскве, зразумела, былі розныя палітычныя кірункі сярод студэнтаў. Ядвіг Інша выбраў найбольш адпавядаючы яму. Сярод студэнтаў шла падрыхтоўка да выступленняў з пэўнымі вымаганнямі ўступак ад тагачаснага ўраду. Выступленнямі гэтымі былі і раней прасякнуты сцены універсітэту, вуліцы, плошчы. Студэнты дамагаліся эканамічных палёгах, а таксама дамагаліся пашырэння сваіх правоў. Студэнцкія выступы, проста рэвалюцыйныя выступы, разрухі, як піша Ільяшевіч, адбыліся нечакана нават для саміх студэнтаў. Арышт навучэнцаў Пятроўскай акадэміі выклікаў салідарныя выступленні іх таварышаў з іншых універсітэтаў. Дык вось, у гэтыя часы ў сценах універсітэта пачаліся студэнцкія хваляванні, у выніку якіх наш герой быў адлічаны і нават трапіў у зняволенне бутырскую турму. На пачатку свой арышт ён згадваў нават гумарыстычна. Ну так, все пачыналася дастаткова весела, бо перад тым, як трапіць у бутырку, яго ды іншых студэнтаў размясцілі чамусьці ў маскоўскім манежы і зачынілі там. Манеж – гэта старадаўні велізарны гмах, якім ганарылася Масква. Па сваёй велічы, у дошкі і ў шыркі, па спосабу сваёй будовы не было ў сярэдзіне ні адной падпоры, ніводнага слупу. Гэтая грамадная будыніна не мела роўнай сабе не толькі ў Маскве, але, бадай, і ва ўсёй Расіі. Тут вучыліся ездзіць на роварах, аб'язджалі коней, тут адбываліся розныя гульні, выстаўкі. І вось, своеасаблівую гульню ў манежы наладзілі і арыштаваныя студэнты. Далей перадаем слова Ядвігу Інша. Сталася нешта зусім неспадзяванае. Студэнты, як толькі паліцэйскія адышлі на старану, параспаўзліся, як тыя ракі па ўсёй будыніне. І трэба ж было, як на тое ліха, набрылі яны недзе ў кутку аж до другога канца манежа на паскладаныя ровары. Доўга не думаючы, паўскаківалі яны на гэтыя машынкі ды на ўзвадкі. Угледзелі гэта паліцэйскія, вочы вылупілі, рукі растапырылі. Што рабіць? Як па закону? Трудна было нават выдумаць нешта больш камічнае гэтая сцэнка, якой мы былі сведкамі. Студэнты як маланкай праляталі паміж паліцэйскіх, а тыя гналіся наўдагонкі, кідаліся ва ўсе бакі, круціліся і так, і гэтак, пёрлі наўскось, не раз носам, который грымнуўся, але ўсхапіўшыся зноў дальш часаў бег за гэтымі вясёлымі студэнтамі-раварыстамі. І вось менавіта ў турме, а дакладней у 1890 годзе Ядвіг Інша адчуў у сябе насамрэч беларусам, стаў нацыянальна свядомым. Але пра гэта ізноў жа праз невялічкую музычную паўзу. Ніна Рота.
Ось пасля такога марша можна уявіць, што калі студэнтаў выводзілі на прагулку, яны таксама маглі так жа весела там маршыраваць у гэтай бутырцы і паказваць, што яны нязаломныя, што ім весела, што ім у іх все добра. Самае галоўнае, як мы ведаем, ва ўсіх абставінах паказваць, што ў цябе добры настрой, што ты упэўнены і што цябе зламаць немагчыма. Дык вось, паварот да нацыянальнай свядомасці. У кожнага гэта адбываецца па-свойму. Камусьці шанцуе з беларускамоўнымі бацькамі, камусьці з беларускамоўнай каханай ці каханым, у кагосьці з'яўляецца файны настаўнік, вось, у кагосьці яшчэ штосьці такое адбываецца, ну а хтосьці становіцца беларусам праз турму. Такое адбылося і з Ядвігінам Ша. У турме, каб сябе хоць нечым заняць, студэнты розных нацыянальнасцяў зладзілі канцэрт. Кожны выступаў на сваёй роднай мове. Не бралі ўдзелу толькі беларусы, якія не ведалі, што пяяць. На наступную ноч адзін са студэнтаў пачаў успамінаць усе вядомыя яму беларускія народныя песні. Хараство мовы захапіла Ядвігіна Ша. Пра ўсё гэта ў сваіх успамінах ён пісаў так. Дык вось, адбываецца гэты міжнародны, можна нават сказаць, канцэрт. Падчас канцэрту выйшлі каўказцы. У песнях іх чулася нейкія дзве спрэчныя мелодыі. Ад адных чулася нешта дзікое, пераможнае. Ад другіх мелодый веяла на нас некае дзіўнае, нязнанае, зусім незразумелае для нас сумнотай. Выступалі літоўцы, латышы. Апрача песняў былі і нацыянальныя скокі. Польская мазурка, каўказская лязгінка, расійскі камарынскі і гэтак далей. Усіх спатыкалі і праводзілі гучнымі дружнымі воплескамі. Канцэрт зацягнуўся. Ужо добра сцямнела, калі разышліся. Вярнуўшыся ў сваю камеру, мы, менчукі, паўкладаліся да сну, але гэты сон ніяк да нас не прылятаў. А чаму цікава? І самі яшчэ добра мы гэта не зразумелі. От гутарым, шэпчымся, быццам баімося, каб хто нас не падслухаў. Калі глянем, ажно і нашы суседзі, случакі, магілёўскія, віцебчане, ніяк не могуць спакойна прымасціцца на сваіх нарах. Усхопліваюцца і таксама шэпчуцца, як мы. Што за прычына? Быў такі ўдалы канцэрт, там было так весела, мы смяяліся, апладзіравалі, а тут на табе прыйшлі маркотна, і не проста маркотна на душы, а так стала, што, здаецца, ну хоць ты ўвір галавой скачы. Паўспаўзалі мы з нараў і зайшліся разам са сваімі суседзямі-таварышамі, которых мучыла, як мы бачылі, таксама нейкае неспакойства. Але неяк нічога ў нас не клеілася, кожны гаварыў аб некай дробязі, аб нейкім глупству, старанна абмінаючы тое, што набалела і трывожыла даўно душу. Таварышы, браткі мае родныя. Пачуўся прыцішаны мяккі голас недзе зусім збоку. Што з намі сталася? Чаму прыціхлі галасы нашыя? Чаму нас агарнула такая сумота? Што гэта? Кідаў пытанні ён. Але адказу не было. Сціхлі ўсе. Сціхлі і уважна ўглядаліся ў прамоўцу. Прычыны такога настрою, пачаў ён дальш, трэба шукаць у тым уражанні, якое зрабіў на нас сяброўскі канцэрт. Чулі мы там такія прыгожыя песні, украінскія, расейскія, польскія, літоўскія. Скажыце ж вы мне, чые песні вам найбольш спадабаліся? Усе аднадолькава прыгожыя, усе яны роўныя, адазваўся нехта з нараў. Спытайцеся вы тых, хто сягоння там пеў, не такі адказ пачуеце. Калі кожны будзе хваліць сваю песню, і не дзівота, кожнаму сваё роднае, наймілейшае, найдаражэйшае. Мы паміж гэтых народаў, як тыя пакрыўжаныя сіроты, адабралі ў нас волю, свабоду, ну але путы налажыць на нашыя думкі, на нашую душу не атрымаецца. Чулі вы гэтую песню? Ой, ляцелі гусі ды з-пад белай Русі. І пачалося. Спярша гэтую песню праспяваў вось гэты вось юнак. Затым пачалася дэкламацыя іншых беларускіх песняў. Беларусы з Менску, з Віцебску, з Давыдгарадка, з Мікашэвіча адусюль пачалі ўспамінаць, пакутліва марудна ўспамінаць кожны сваю песню. І пачалася гэта дэкламацыя песняў. Плылі яны адна за другой, плылі, ўсю ноч не змаўкалі.
пісалі. І ось піша Ядвіга Інша: бадайце не першы раз у грозных сценах Бутыркі пачулася сумная беларуская песня, а ў нас зараз будзе меланхольная песня мелодыя Ніны Ротты. А затым беларусы, зняволеныя ў Бутырцы, пачалі збірацца на сходы. Вот я это все слухаю и думаю, наколькі тады Бутырка, гэта грозная Бутырка, была ліберальная. Зняволеныя маглі ладзіць канцэрты, маглі збірацца на сходы, маглі абмяркоўваць штосьці. Ну, сапраўды, не дай Божа трапіць у турму нават у тыя часы, у канец 19 стагоддзя, але не параўнаць гэта, безумоўна, з засценкамі ГПУ, у які трапіў затым сябар Ядвігіна Ша Францішак Аляхновіч. Ну так вось, сапраўды, яны сталі збірацца на сходы, і першымі найважнейшымі пастановамі на гэтых нарадах былі вот ось такія. Заснаваць тут жа ў Бутырках першы беларускі гурток моладзі. Як бы там ни было, як бы не было б цяжка, і якім бы там ни было спосабам, легальным ці нелегальным, але тварыць беларускае друкаванае слова, казалі яны ў 1891 годзе. Падчас летніх вакацыяў ісці ў беларускі народ, будзіць і пашыраць паміж яго нацыянальную свядомасць. Знайсці ў Маскве канспіратыўную кватэру, дзе можна было перыядычна збірацца на нарады аб далейшай сваёй працы. Неўзабаве пасля выхаду з турмы Ядвіга Інша пачынае рабіць першыя літаратурныя спробы па-беларуску. Так. Разам з іншымі студэнтамі-беларусамі ён, напрыклад, працуе над перакладам сігналу Всеволода Гаршина, які ў 1891 годзе і выдаецца гуртком. У 1893 годзе напісаў драму «Злодзей». Ён марыў на манер Дуніна Марцінкевіча арганізаваць свой беларускі тэатр, але віленскі губернатар забараніў паставіць на сцэне толькі за тым, што яна была ў беларускай мове. Так. І гэта была першая вялікая такая вось сумная навіна ў нацыянальным плане для нашага героя. Ввогуле нагадаю, што 1891 год. Гэта не толькі той час, калі ў Бутырках многія беларусы ўспомнілі, хто яны ёсць, і заснавалі свой нацыянальны гурток і імкнуліся пісаць, тварыць па-беларуску. 1891 год гэта быў час, калі Францішак Багушевіч выдаў сваю легендарную дудку беларускую, дзе упершыню ввогуле на планеце Зямля сказаў, што беларуская мова такая ж прыгожая, як французская, нямецкая ці якая іншая, што ў нас была свая тэрыторыя, у нас была свая гісторыя. Тое, што казалі, што гэта мова мужыцкая, гэта абсалютная няпраўда, якая выгадна толькі расійскай імперыі. Вось, так што гэта вельмі быў важны год не толькі для Антона Лявіцкага, але і для ўсёй нашай культуры, для ўсёй нашай краіны, для ўсёй нашай будучыні.
будучай рэспублікі. Ну, а наконт драмы «Злодзей», на вялікі жаль, яна не захавалася. На вялікі жаль, па адным варыянце Антон Лявіцкі, раззлаваўшыся, што не далі гэтую п'есу паставіць, яны яе ўсё лета ў 1893 годзе рэпетавалі, ладзілі пробы, хацелі, каб все было як мае быць, і там былі свае, дарэчы, складанасці, таму што там на ролі сялян, а Антон Лявіцкі браў сялянак з яго вёскі, і, дарэчы, калі шляхта іграла так сур'ёзна, не верылі тое, што яны робяць, то сяляне проста смяяліся і лічылі, што это некая дурасць, гэты тэатр, і яны усе эти эпізоды раскалывалі, і мала што атрымлівалася, і давялося просто ўжыць там пэўныя метады, нават пэўную там плату сказаць, што мы вам там тое сёе дамо, толькі вы сыграеце. Словам, шмат было высілкаў на тое, каб гэты спектакль быў зроблены, ужо быў генеральны прагон, і тут все забарона. І на вялікі жаль, Антон Лявіцкі пасля гэтага, як пісаў Антон Луцкевіч, што ён зняхвоціўся далей працягваць нешта легальна тварыць, пісаць па-беларуску. Ён зразумеў, што ну а які сэнс? Я напишу, я паставлю спектакль, я нешта зраблю, это все будзе пад забаронай, гэта не апублікуецца. І як тады, што рабіць? І тады наш герой Антон Лявіцкі пераходзіць у расейскую прэсу, якая была ў Менску. У нас было шмат там выдатных, ну як выдатных, шмат было высокапрафесійных газетаў, і там, праўда, па-расейску, але Антон Лявіцкі напісаў шмат цікавых, файных артыкулаў, шмат цікавых, файных фельетонаў, шмат цікавых допісаў. І это былі вельмі разнапланавыя допісы. Там, пішучы, праўда, па-расейску, ён навучыўся майстэрству газетнай літаратуры. Гэта калі трэба пісаць коратка, ёмка, выразна і вельмі зразумела. У гэтым ёсць і смяхотныя рэчы, у яго ёсць цудоўны такі допіс, як ратавацца ад халеры, у яго ёсць падарожныя нататкі, словам, там багатая, вельмі цікавая літаратура. Вось, пра гэта ўсё мы з вами будзем гаварыць у наступны раз, пра гэта ўсё мы з вами будзем гаварыць у наступнай нашай серыі, у наступны чацверак, і менавіта ў наступнай серыі мы пагаворым таксама і пра тое, як ён стаў з такога вось таленавітага расейскамоўнага фельетаніста, публіцыста, як ён стаў Ядвігінам Ша, як ён стаў каралём беларускай прозы пачатку 20-го стагоддзя. Ну, а пакуль мы з вами развітываемся, яшчэ раз віншую вас з Новым годам, уже 4 дні, 2024 год, і дай Бог, каб ён у нас быў сапраўды шчаслівым, і дай Бог, каб ён сапраўды быў для нас, ну, прыносіў сюрпрызы, але толькі самыя-самыя нечакана светлыя, самыя-самыя нечакана яркія, бо мы гэта заслужылі. Вось, з вами былі літаратурныя ночы, я Васіль Дранько-Майсюк, цудоўная спадарня Алена Баярова. Да сустрэчы. Файная спадарня Александра, якая, дарэчы, вельмі зацікавілася музыкай Ніна Рота і сказала, што сёння ўначы абавязкова пераглядзець фільм «Казанова». Мы, мабыць, таксама трэба будзе паліць «Казанова» ўначы. Што яшчэ ноччу рабіць, як не глядзець «Казанова». Ну і файны пан Янек, вельмі рады, калі ён з намі ёсць. Вось, гэта ўсё цудоўна. Добрага вам настрою, упэўненасці, не сумуйце. Ну і на развітанне, безумоўна, Ніна Рота.
Литературные ночи с Василем.